Добрый дзень, шаноўныя сябры! У гэтыя майскія святочныя дні вялікай перамогі хачу прадставіць вашай увазе кнігу пад назвай «Точка», аўтарам якой з'яўляецца Алена Капыток. Творчы псеўданім Алена Падкацік. Хачу сказаць, што ўвесь працоўны шлях Алены Сергеевны звязаны з бібліятэкай. Зараз яна ўзначальвае калектыў Барысаўскай раённай бібліятэкі імя Каладзеева, з'яўляецца дырэктарам установы. Гэта першая кніга аўтара, якая пабачыла свет яшчэ ў 2014 годзе. Яна выйшла ў серыі «Дзеці вайны» у выдавецтве «4 чвэрці». Ганаруся тым, што маю гэту кнігу з аўтографам у сваёй хатняй бібліятэцы. Шмат разоў перачытвала ўжо яе. І вось сёння вырашыла пазнаёміць і вас, паважаныя слухачы, з гэтай кнігай. Аб чым яна, гэта кніга «Точка»? Я дакладна ведаю, што натхненнем для напісання гэтага твора стала наведванне спадарыняй Аленай аднаго закінутага старога будынку па вуліцы Ракаўскай у горадзе Мінску. Ну, а далей ужо вялікае, багатае творчае ўяўленне Алены Сергеевны садзейнічала таму, што яна стварыла неверагодны, шчымлівы аповед аб дзецях вайны, у якім цесна пераплятаюцца жудасныя падзеі ваеннага ліхалецця ў нашай краіне, у Рэспубліцы Беларусь, з падзеямі сучаснага часу, у прыватнасці з восеньскімі днямі 2009 года. 2 часовых вымярэнні, неверагодныя і часам страшныя падзеі, перапляценні лёсаў. Усё гэта падаецца аўтарам для чытача на высокім творчым узроўні і адпавядае прафесійнаму майстэрству маладога пісьменніка. Галоўная гераіня кнігі Людміла Стаханова. Жыве яна ў Мінску, па прафесіі эканаміст. І так сталася, што яе накіравалі на перапіс насельніцтва, хаця ёй гэта і не вельмі падабалася. І падзеі гэтыя адбываюцца восенню 2009 года. Аднойчы па справах перапісу яна забрала ў звычайны стары мінскі дворык, і яе ўразіў нежылы дом, на другім паверсе якога на падваконні адной з кватэр сядзелі некалькі котак. Ну, коткі ж не могуць самі па сабе жыць. І нечакана высвятляецца, што ў іх ёсць гаспадыня Міра Львоўна Андрэева, 92гадовая былая вязніца мінскага гета. Гэта сустрэча была невыпадковая, як аказалася потым, ні для Міры Андрэевай, ні для Людмілы. Але аб гэтым мы даведаемся крыху пазней. Яркія жыццёвыя калізіі мінчанкі-беларускі Стэлы Андрэевай і немкі Міны Браўн, лёс якіх дзівосным чынам спляліся з жыццём Людмілы Стаханавай. Па ходу аповеда чытач з маленькага мінскага дворыка пачатку 2000-х гадоў трапляе ў Германію ў 1912 год у сям'ю ўладальніка тэкстыльнай фабрыкі Генрыха Шнайдера, дачка якога, Роза, у будучым стане матулі Міры Львоўны. Затым аўтар вядзе аповед пра санаторый Баркоў у заходняй Польшчы. Падзеі пераносяць нас у 1941 год і знаёміць з дзяўчынкай Мінай Браўн, якая жыве ў нямецкай сям'і і не ведае, хто яе бацькі. Далей аўтар прыводзіць гістарычныя дакументы аб праграме «Лебенсбор», якая датычылася эксперыментаў над дзецьмі ва ўзросце 5-10 гадоў, якія немцы праводзілі ў Германіі, Польшы, Нарвегіі і Беларутэніі. Ну, маецца на ўвазе Беларусі. Я зачытаю вам маленькі ўрывак з гэтага моманту. 10 января 1942 года. Минск. Энн стала ангелом. Прошлой ночью она улетела на небеса. Утром медсестра не могла ее разбудить.
Потом пришли санитары и унесли Энн. Я точно знаю, она улетела и стала ангелом, настоящим зимним ангелом с красивыми серебристыми крыльями. Она машет ими, и тогда на землю падает снег, такой же светлый, как ее улыбка. Сегодня утром в спальню пришел доктор Шульц и сказал, что я буду как собака скоро, слышать разные звуки и видеть далеко-далеко. Потом он взял меня за руку и повел в белую комнату. Я не хочу быть как собака, я девочка, я люблю розовое платье, люблю Энн и фрейлин Катарину. Я люблю леденцы и овсяную кашу на завтрак, и очень не люблю белую комнату, здесь пахнет лекарствами, пахнет страхом. Доктор готовит капельницу. Я знаю, что бутылка с лекарством и иголкой называется капельница. Сегодня в бутылке налита кровь. Густая и липкая, чужая кровь. Боженька, фрейлин Катарина говорила, что ты всем помогаешь, надо только хорошо попросить. У меня ничего нет, чтобы дать тебе, но если ты существуешь, помоги, пожалуйста, я постараюсь быть всегда хорошей девочкой. Доктор берет меня за руку, начинает перевязывать ее тугой резинкой. Сейчас будет вставлять страшную иглу. В животе вдруг противно забулькало, в голове зашумело, а потом меня вырвало прямо на белый халат господина Шульца. Капельница упала, на полу медленно растекалась кровавая лужа. «Ух, дрянь, что ты наделала, маленькая негодная тварь!» «Эльза, немедленно убери реактивы. Надо же так испортить эксперимент!» «Энн, скажи моей маме, что я устала. Я тоже хочу быть ангелом». Вот такое страшное описание того эксперименту. Ну что ж, а мы идем далей. А потым мы зноў вяртаемся у дзень сённяшні. І Міра Львоўна дзеліцца з Людмілай успамінамі ваеннага часу. Успаміны гэтыя звязаны з мінскім гета. Восень 1941 года. Чытаць аб гэтым вельмі цяжка, але ведаць і памятаць патрэбна. Міра Львоўна перажыла смерці сваіх сясцёр, 5 сясцёр і матулі, а малодшая Стэла была ў гетаўскім шпіталі, таму што захварэла. І праз некаторы час медсястра шпіталя паведаміла Міры, што і яна памерла таксама. Міра Львоўна цудам засталася жывая. Яна схавалася на гарышчы дома, а потым, калі выбралася на вуліцу, то падчас стральбы заўважыла на зямлі дзяўчынку, вельмі падобную на Стэлу, сястрычку яе. І ў Міры з'явілася жаданне выжыць і выратаваць гэту дзяўчынку, якая нагадывала абяскроўленую мумію калісьці здаровага дзіцяці. Яна знайшла ў сабе сілы выбіць аўтамат з рук нямецкага салдата, пачала кусаць яго з усіх сіл, і тут на дапамогу ім падаспеў партызанскі сувязны Лёнька. Дзяўчынку тую звалі Міна Браўн. Потым яе эвакуіравалі з партызанскага атрада ў Маскву, і яны згубіліся з Мірай Львоўнай. І зараз, на парозе сыхода ў лепшы свет, Міра Львоўна вельмі хацела ведаць, як склаўся лёс уратаванай ёю дзяўчынкі, якая стала у дарослым жыцці Святланы Адоркінай. Я зараз пачытаю вам яшчэ невялікі ўрывак, тое пісьмо, якое пакінула Міра Львоўна перад тым, як зайсці ў лепшы свет. «Приветствую того, кто читает эти строки. Возможно, вам покажется странным, что мое завещание оформлено таким образом, однако я слишком стара, чтобы обращаться в какие-то организации для решения этого вопроса. У меня нет родственников. Свою квартиру я оставляю государству. Будет такая возможность, сделайте здесь музей. Я попыталась создать что-то подобное. Нам, прошедшим учение гетто, негде было собираться. В советское время мы никогда вместе не собирались. Униженные, оскорбленные, не хотели смотреть в глаза друг другу. И хотя мы и сейчас не любим бередить старые раны, но теперь наше самосознание стало другим. Поэтому я считаю своим долгом рассказать о событиях той поры, о погибших родных и близких и историю своего спасения. Я ничего не забыла. Мир должен знать и помнить. В
В моих рассказах, как капля воды, отражена вся трагедия океана катастрофы. Я видела равнодушные деловые лица нацистских палачей. Долгое пребывание в непрерывной стрессовой ситуации, постоянная боязнь разоблачения. Мы хорошо знали, что за этим последует. Все это в совокупности отложило свой отпечаток на каждого из нас. Наши погибшие родители хотели, чтобы мы, оставшиеся в живых, были счастливы и достойно прожили жизнь. У каждого из нас впоследствии были трудная судьба, в большинстве своем нелегкая сиротская жизнь, без родительской поддержки, без заботы и ласки. Достойно прожить этот завет мы старались выполнить. В своем домашнем музее я постаралась сохранить сведения о тех людях, кого знала, тех, кто прошел ужасы войны, тех, кто помогал мне, кому помогала я, выжить, выстоять, вернуться к жизни. Вот так вот написала Мира Андреева. Хочу еще сказать, что в этой книжцы яшчэ такія падзеі разварочваюцца далей, што ўвесь тэкст я не магу вам кнігі пачытаць. Яе патрэбна чытаць ад пачатку да канца, каб усё зразумець, як гэтыя падзеі між сабой былі звязаны. Скажу толькі, што на апошніх старонках кнігі дом у мінскім дворыку на Ракаўскай наведала яшчэ адна асоба – Эва Марлі, якая прыехала са Швейцарыі. А на самой справе гэта была Стэла, сестра Міры Львоўны. Як склаўся яе лёс, вы таксама можаце пачытаць у гэтай кніжцы. Я не сказала вам пра тое, што, нягледзячы на жыццёвыя перыпетыі, Людміла знайшла ў гэтым доме на Ракаўскай сваё асабістае шчасце, і абраннікам яе стаў Вячаслаў Юльскі, сын той самай Ніны Браўн, альбо Святланы Айдаркінай. Паважаныя сябры, тым, хто зацікавіўся гэтай кнігай, вельмі раю звярнуцца ў бібліятэкі. Там яна яшчэ ёсць, можна яе там яшчэ знайсці, хаця выйшла яна зусім невялікім накладам, усяго 300 асобніку, але ж у бібліятэках можна яе спытаць. Я заканчиваю знаёмство с книгой Алены Подкатик. Точка. И жадаю вам, сябры мае, мирного неба над головой. И нехай вам и вашим детям ніколі не прыйдзецца спазнаць жудасы страшнай войны. Да пабачэння, да новых сустрэч. Дзякую вам за увагу.